Вы глядите белорусский YouTube. Наша правда самая правдивая в свете. На небе у нас з'являецца вясёлая вясёлка. А блогі гэта пазітыўныя персонажы, так? А хмары яны ўжо чорныя, яны як бы ходзяць і б'юць маланкамі, з іх дождж ліецца. Раней як прыляціць такі жук, як яго зловіш, то не ведаеш, якім тады з ім змагацца. Ні машин, ні людей. Чарвяк! Что, правда? Абсолютно! Ну вось, сапсаваў увесь выпуск. Мову беларускую вучы, ці-ці-ці, да клубу ідучы. Сябры, шчыра вас вітаем у нашым модным моўным клубе. Алексей, чаму мы тут збіраемся? Для чаго? У нас одна вельмі простая прычына. Мы хочам, каб людзей, якія гавораць па-беларуску, станавілася больш. Усе мы, беларусы, ведаем беларускую мову, але яна ў нас у пасіве знаходзіцца. І наша задача, нашага з вами моўнага клубу, вывесці яе, перавесці ў актыў. Для гэтага вучыць новыя словы, для гэтага практыкавацца, ну і размаўляць, узгадваць тое, што ведалі, і рухацца наперад, пераходзячы на беларускую мову. Якая у нас сёння тэма? А сёння мы пагаворым пра надвор'е і пра колеры, таму што яны звязаныя з прыгожым беларускім надвор'ем. Гэта такая урадлівая тэма, таму што у нас ёсць розныя колеры, розныя поры году, так? І восень гэта золата, чырвань, зіма гэта калі пашчасціць, то бель, снег, ну, лета, зеляніна. А вясна? А вясна? Зеляніна. Вясна, зеляніна, так. Таксама. Увогуле цікава, што ў беларускай мове ёсць вот слова надвор'е, тое, што, ну, як бы на двары, так? Надвор'е. Так? Вось. Але ёсць слова таксама і пагода. Сустракаўся ты з гэтым словам калі-небудзь? Наколькі я разумею, ёсць слова надвор'е, прагноз надвор'я, тое, што у нас на двары, так? А ёсць слова пагода, і калі браць слова непагадзь, то, напэўна, слова пагода, яно азначае добрае надвор'е. Ну, вядома, так, добрае надвор'е, на вуліцы пагодна, свеціць сонейка, цёпла. Вось і можам зараз якраз такі узгадаць тыя словы, якія расказваюць пра, апісваюць беларускае надвор'е. Гэта дождж, так, сівер, імжа, шэрань. Вот давай якраз такі пра гэтыя словы і пагаворым зараз. Дождж, тут усё зразумела, снег усё зразумела, град таксама лёгка, а вось сівер і імжа. Сівер гэта моцны вецер, так? Моцны халодны вецер, но, як правіла, паўночны з поўначы ён дзьме. А імжа гэта такія дробныя кропелькі, это тое, што ў расійскай мове марасіт дождж. Да? Такое вельмі непрыемнае, так, я разумею, надвор'е. Вельмі такое беларускае надвор'е. Беларускае. Так. І яшчэ ёсць такое цікавае слова шэрань, яно перакладаецца на расійскую мову як іній. Ну, давай яшчэ пагаворым пра такія атмасферныя з'явы. Ёсць аблокі, ёсць хмары, з якіх дождж ідзе. Ну, і... Аблокі гэта пазітыўныя персонажы, так? А хмары яны ўжо чорныя, яны як бы ходзяць і б'юць маланкамі, з іх дождж ліецца. Ну, ведаеш, з іншага боку, без дажджа было б цяжка нам выжыць, правда? Без дажджу нікуды, так. І хмара пазітыўны ў нейчым персонаж, асабліва для сялянаў. Не ведаю, як для рабочых інтэлігенцыя, а для сялян это часцей пазітыўна. Ну і вось з хмары яшчэ б'е маланка, як ты сказаў, можна сказаць па-іншаму бліскавіца. Яна вот блішчыць, і таму яна называецца бліскавіца. Пярун. Кажуць людзі, што пярун, так? Ёсць такое традыцыйнае слово. Я, правда, не сустракаў, толькі ў кніжках, насамрэч. Таму што ж, напэўна, пяруна няма. Звёўся. А быў раней колісь, так, часы прашчуру. Калі дробны дождж, то дробны, так? А калі моцны, будзе ў нас тады лівень альбо залева. Так, залівае. Залівае ўсё, бярэм з сабой парасон, разгортваем яго, падымаем над сабой і ідзем праз залеву. Ну і вядома, маланка мае гукавое суправаджэнне, так? Як бы спачатку бліскавіца, а пасля тра-та-та-та гром. Яшчэ некаторыя кажуць, што гэта святы Ілля ездзіць на гэтай калясніцы і перунамі смаліць у чарцей. Это народныя казкі такія. Цікава. Калі мы кажам пра маланку, пра вось гэтую навальніцу, то тады надвор'е пахмурнае, цёмна на дварэ. Да, па-расійску пасмурна. Так. А пасля ўжо, калі хэпі-энд, калі добры фінал, то надвор'е сонечнае. Ну, а калі сонечнае надвор'е, то, вядома, тады прыходзіць пацяпленне. Ну, напрыклад, калі была зіма, а пасля зімы з'явілася сонца, пачынае ўсё таяць снег, Адліга. таяць лёд, крыгалом на
на рэчцы, напрыклад, так? Крыгалом гэта калі вось гэты лёд растае, і ён яго плыне нясе. Ну так, ён трушчыцца гэты лёд сам, і яго вада потым... Бываецца крыгаход, ён все там як ледавік нейкі ідзе, вось як гэты карабель. Так. Вось. Ну, І бедныя рыбакі на гэтых ільдзінах дрейфуюць. і іх потым на верталётах ратуюць там это МНСнікі. Снег растае, і у нас пад нагамі з'яўляецца слота. Расійску слякаць. Гэта такая каша. Ну вот каша, якую нельга есці. Нельга есть? Я прыдумаў толькі што загадку. Ляжыць каша, нельга есці. Вот это слота. Ну і потым становіцца цёпла. А пасля того, як становіцца цёпла, становіцца горача. І тады ўжо бывае і душна, і спякотна. Прыходзіць наша любімае лето. Это 2-3 дні, наколькі я разумею. Ёсць такі анекдот, што ты рабіў летам беларускім? Ну, я ў той дзень хварэў. Сёлета лето было больш-менш, не? Пагадзіся. Сёлета лето было рэкорднае, яно пабіла ўсе магчымыя рэкорды назірання за тэмпературай. Садавіна такая пачала расці, фрукты такія расці, якія раней ніколі не раслі. Экзатычныя? Вельмі. Вяртаемся да нашых папярэдніх тэмаў: ежа, пітво, садавіна, гародніна. Ну, правда, народ кавуны садзіць, народ садзіць там персікі, абрыкосы, чаго раней не было. Выспявае. Сонечнае надвор'е — гэта спёка, яна дазваляе нам гадаваць нейкія культуры, культываваць, которых раней у нас не расло, так? Так. Ну і а зіме прыходзяць і розныя насякомыя, розныя жывёлкі, такія, якія таксама у нас раней не жылі. Так што вот зараз мы знаходзімся на такім этапе, як ты бачыш, пераходным места. Так. Казалі мы пра снег, і калі снег і моцны вецер атрымаецца, тады у нас завея альбо завіруха. Ты куды мяне клічаш паслухаць? Завіруха, мяце завіруха. Завіруха, мяце завіруха. Куды мяне клічаш паслухаць? На дварэ ні машын, ні людзей, ні машын, ні людзей. А я ў дзяцінстве, калі чуў гэты спеў, я чуў яго так: завіруха, мяцель, завіруха. Нам няма слова ў беларускай мове мяцель. Это як бы, да, мяце завіруха. Это словы Геннадзя Бураўкі. Ага, там яшчэ ёсць добрае слово «на дварэ», ні машын, ні людзей. То бок мы можам казаць «на двары дому нашага», але калі наогул дзесьці на вуліцы, то можна ўжыць слова «на дварэ». На 2 рублі? Ні машын, ні людзей. Не купіш ты на 2 рублі. На дварэ ні машын, ні людзей. Ні машын, ні людзей. І вот калі дзьме гэты халодны зімовы вецер. Сівер, так? Сівер. Лёгка запомніць, сівер. Ну, як север, так, у расійскай мове ёсць кірунак свету поўнач, то вот гэты паўночны вецер, это будзе сівер. Становіцца тады нам золка. Золка. Ёсць слово золак, гэта калі вельмі рана, золак. На золку, калі вось світанак пачынаецца, і золак. Ну тады ж і самы халодны час, дарэчы. І ад гэтага золка халодна, так? Можа быць, так. Што на золку золка. Можна складаць вершы. На золку мне было золка. Золка гэта як? Золка это калі вот, зноў жа, калі шукаць нейкі расійскі адпаведнік, это будзе зябка. Калі вось цябе ну так холодна. Да самых да мяса, это да костак. Прабірае цябе гэты холод, это будзе вот якраз такі золка. Прагрымеў у нас гром, і пасля таго, як сыходзіць хмары далей, з'яўляецца сонейка, на небе у нас з'яўляецца вясёлая вясёлка. Ну і мы плаўна пераходзім да колераў. Ну вясёлка, колеры, так. І 7 колераў я ведаю. Всяго толькі іх насамрэч больш? Ну, вясёлцы, так? Ну, вясёлцы, так. Слухай, а таксама і нотаў 7, так? 7 колераў, 7 нотаў. 7 частак свету, 7 зубоў у чалавека. 7 пальцаў. 7 пальцаў. Всяго па 7, насамрэч. Так. Вельмі лагічна. Вы глядзіце беларускі YouTube. Нашая праўда самая праўдзівая ў свеце. Ну, 7 пальцаў, это ж ведаеш анекдот, это такі, што я тэхніку бяспекі веду як свае 7 пальцаў. Так. Колеры. У мове белы і чорны гэта таксама колеры. Ну, это такія моўныя лексічныя адзінкі. Хаця фізікі бы з гэтым паспрачаліся, а фізікі кажуць, што вядома, што чорны гэта проста адсутнасць колераў, а белы гэта ўсе колеры разам спалучаныя. Цікава. Значыць, гэта нейкі тон, ёсць цёмны тон, так, ёсць светлы тон, напэўна, так. Ну, а ёсць яшчэ шэры, гэта шэры.
Шэры шэрань, як мы казалі. А шэрань гэта ў нас узімку Іней. Іней. Добра. Ты пачынаў гаварыць пра вясёлку, называць гэтыя колеры. Давай вот пройдземся па іх, па гэтых колерах вясёлкавых. Ад чырвонага пачынаючы. Глядзі, у нас акурат і такі фон, так, цудоўны, каляровы. Чырвоны? Чырвоны. Чырвоны, што? Жоўты? Ну, аранжавы. Аранжавы. Памятаеш, ты казаў яшчэ, калі мы разбіралі садавіну гародніну, пра памаранч, і мы таксама казалі аранжавы альбо памаранчавы. Ну, аранжавы ад слова оранж, так? Оранж. Так. Уі? А памаранчавы? Ад слова пом-оранж. Ад слова памаранч, таксама як апельсін. Як апельсін, так. Ну, вот ён аранжавы, памаранчавы, за ім, калі ўжо па тых вясёлкавых ісці прыступках, за ім пойдзе жоўты, так, зялёны, Табе это лёгка. А я памятаю формулу, як запомніць колеры вясёлкі. Я просто ведаю, што там вясёлка на рознакаляровая. А якая там паслядоўнасць, гэта ж, ну, гэта немагчыма чалавеку запомніць нармальнаму, не? А калі пастарацца, то магчыма. Ну, калі 20 гадоў жыцця аддаць на гэта, то можа і магчыма. Ну, я запомню, бач, блакітны, Так. сіні, ну і фіолетавы. Мнеманічная формула, ці формула для запамінання колераў вясёлкі. Я тут падабраў некалькі варыянтаў па-беларуску, ну, буду іх чытаць, запытаюся, што табе... Іх нават некалькі ёсць. Іх шмат. І в расійскай мове не только каждый охотник желает знать, где сидит фазан, там розныя варыянты ёсць. Але бачыш, як людзі імкнуліся гэтыя колеры чамусьці запомніць. Вось некаму на гэтым залежала, каб памятаць гэтыя колеры вясёлкі. Потым камусьці паказаць, які ён разумны, якая памяць у яго добрая. Ну, паехалі, як кажуць. Я табе прачытаю некалькі варыянтаў, якія я знайшоў, а ты скажаш, які табе найболей спадабаўся. Чамадан адкрыў жабрак, знік, бадай, старэнькі фрак. Вось табе Ч, чырвоны, А, аранжавы, Ж, жабрак, жоўты, знік, зялёны, бадай, Б, блакітны, старэнькі, С, сіні, фрак, ну, адпаведна, фіолетавы. Яшчэ адзін варыянт. Чакаю апетытных жабак з беларускіх сажалак. Француз. Наступны. Чалавек абачлівы, жонку заўсёды бярэ сабе файную. Всяго 5 варыянтаў. Чацвёрты будзе цяпер. Чаму птах журботны зранку, бо сапсута філіжанка. Пра птаха самае цудоўнае. А яшчэ адзін варыянт ёсць. Ну, птах журботны зранку, бо сапсута філіжанка. Я і запомню яе. Ну, ён, бач, рыфмаваны. Так. І рытм ёсць, рыфма вельмі добра запамінаецца. А філіжанка, сябры, мы размаўлялі ў нашых выпусках, гэта такі невялічкі выкшталцоны кубачак, ну, для кавы. Яшчэ адзін варыянт. Чыж аддаў жуку загад, брат, схавай фотоапарат. А цяпер мне гэта падабаецца найбольш. Чыж аддаў жуку загад, брат, схавай фотоапарат. І выдалі там фоткі, файлы пачысці. А ну, перапіску прыбяры. А ну, спрятал. Фото-відеосъемка запрещена. Дык якая табе найболей спадабалася? Ну, з філіжанкай ці з фотоапаратам? Вось два лідары, і яны гэтыя абодва лідары, яны пра жывёлак. І яны рыфмаваныя. Пра філіжанку і пра фотоапарат. Вось, сябры, абірайце. У каментах галасуйце, напішыце, што вам больш спадабалася. І вялікая просьба да вас такая. Прыдумайце, калі ласка, сваю мнеманічную формулу для запамінання колераў вясёлкі. Хто яго ведае, можа быць, калісьці школьнікі будуць запамінаць тое, што прыдумалі менавіта вы. Ну і калі вы пераможаце ў гэтым нашым конкурсе такім, які будзе ў нас адбывацца ў каментарыях, то мы падарым вам прыгожую цішотку. Ну і сябры, цікава, што колеры шмат якія паходзяць ад назваў раслінаў. Вось у цябе шведа якая? Бэзавая, так? Ну, это фіолетавая, можа быць, ад фіалкі яна. Ніколі не мог адрозніць бэзавы ад фіолетавага. Ну, бэзавы, зараз пакажу табе бэзы. Бэзавы вось, ён прыблізна такі. Ага. То бок бэзавы ад бэзу. Ад бэзу, ну, такого колеру бэз. А ёсць яшчэ бэжавы колер, гэта не бэзавы, гэта іншы, а ў расійскай мове гэта будзе бежавы, бэжавы, у беларускай. Карычневы, карыца, так? Карыца, так, можна сказаць, цынамонавы колер, карыца, цынамон, розныя сінонімы, як ты кажаш, таго ж самага слова. Яшчэ мы кажам пра вочы. Яны могуць быць васільковымі, валошкавымі, так, вось, гэта такі сіні колер. Так. Чуб ільняны, светла-русы, мама з татай беларусы.
салатавы колер, так? Салата. Ад салаты. Вось. Можна шмат узгадваць насамрэч. Ружовы. Ружовы ад ружы, напрыклад. І такіх колераў насамрэч вельмі шмат. Цікава, што вот увогуле беларускія колеры традыцыйна гэта белы і чырвоны. Чырвоны, но яшчэ чорны часам. Это беларускія. Таму у нас А зямля пад белымі крыламі, як пісаў Караткевіч, так? Ну і вядома, ёсць слова руды, рыжы. І вось гэты рыжы, ён падобны да чырвонага, так, па колеры, па тону. Так. Вось. І гэта старадаўняе слова, корань яго руд, мы можам яго сустрэць і ў ангельскай мове, там, і ў нямецкай. Рэд у ангельскай. Так, рэд у ангельскай, род у нямецкай мове, чырвоны. Чырвоны цікавы такі вельмі колер, базавы такі для Беларусі ўвогуле, і белы, і чырвоны, як мы ўжо сказалі. Ёсць слова яшчэ красны ў беларускай мове, але яно азначае... Красная дзеўка. Ну так, тое, што яно азначала заўсёды раней ва ўсходнеславянскіх мовах, значэнне мела прыгожы. Вось. А ў расійскай мове яно проста калісьці памяняла значэнне і пачало азначаць назву колера. То есть вот тая самая Красная площадь, она не чырвоная, яна прыгожая насамрэч. Такое Слухай, значэнне. і напэўна перакладаць на беларускую мову правільна Красная площадь. Красная площа. Ага. Красная площа. Там, ну, зноў жа ў расійскай мове, там Красная девица, это не то, што она это вся чырвоная уже стаяла. І шчокі бураком намазаныя. Так. Вось, ну, таму што прыгожая дзяўчына. А ведаеш, адкуль пайшло слово чырвоны ўвогуле? Ну, чырвань... Як ты думаеш? Ну, слухай, ну, якія могуць быць варыянты? Ну, вот... Чарвяк? Чарвяк! Што, правда? Абсолютно! Малайчына. Моўная інтуіцыя. О, бачыш? Заняткі дарэмна не праходзяць. Все ўплывае. Ёсць такое насякомае, такі чарвец, які называецца польская кашаніль. Ну, ён жыве гэты чарвец, чарвячок такі, якраз на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай, Беларусь, Украіна, частка Украіны, Польшча, Літва, Тое, што Латвія. нас аб'ядноўвае. Вось. Наш падмурак. Так, гэты самы чарвец, гэта кузюрка. І ён жыве на каранях раслін, асабліва шмат яго на суніцах, напрыклад. Нашыя продкі пачатку лета, у месяцы, які называецца чэрвень, яны здабывалі гэтага чарвяца, из самак гэтага чарвяца таўклі іх і здабывалі такое рэчыва кармін. І гэтым кармінам яны фарбавалі адзенне ў чырвоны колер. І вось слова чырвоны ад слова чарвец, ну і назва месяца чэрвень таксама. Вось такія нашыя нацыянальныя колеры. Сябры, вучыце мову, яна вам адкрые нашу гісторыю. Беларускую вучы, ці-ці-ці. Ну, а цяпер цікавінкі з нашай гісторыі. Сябры, вось часам, калі вы запаўняеце анкету за мяжу, каб выехаць у амбасадзе, узнікаюць пытанні, якімі літарамі запаўняць? Рускімі, можа быць, ці ангельскімі літарамі? Ну, на самой справе трэба казаць лацінскімі ці кірыліцай, а яшчэ ёсць версія, што вось тая самая кірыліца, усім нам добра вядомая, якой карыстаемся мы, украінцы, расіяне, яна ў свой час называлася беларускай. Беларускай азбукай, альбо яшчэ азбукай Капіевіча. Наш з вамі зямляк з Мсціслаўшчыны Ілля Капіевіч на замову Пятра I пачаў удасканальваць, распрацоўваць кірылічны алфавіт, які пасля называлі беларускай азбукай. Беларускі лёс. Як пабываць у 11 краінах, не з'язджаючы з месца? Як? Гэта актуальнае пытанне цяпер. А вот я раскажу. Уявім сабе чалавека, які жыў у 20 стагоддзі ў Беларусі. Жыў ён дзе-небудзь, ну, у Ашмянах, напрыклад. Нарадзіўся ён у 1913 годзе, пражыў стандартныя там 80 год і памёр у 1993 годзе. Ну, такія добрыя стандартныя, залатыя стандартныя 80 добра пражыў. Да. Уявім, што ён ніколі за ўсё сваё жыццё не выязджаў са сваіх Ашмянаў. І ты ведаеш, што вельмі цікава, што за сваё жыццё ён пажыў, гэты чалавек, у 11 краінах. Якім чынам? Расказваю. 1913 год, нарадзіўся ён, Расійская імперыя. 14 год, пачынаецца Першая сусветная вайна, праз нейкі час кайзер наступае. Наступае кайзер, сюды прыходзіць Германская імперыя, і ён ужо жыве ў Германскай імперыі. Ну, а далей мне трэба будзе падказка канспекту майго, і я пачну чытаць уже з канспекціка. 1918 год, ён жыве ў БНР. 1919 год, ССРБ, Савецкая сацыялістычная рэспубліка Беларусі. Пасля яе, у тым жа годзе,
Літбел, літоўска-беларуская ССР. Это буферная зона, як кажуць. Пасля яе Польская рэспубліка ў Ашмянах. Ён ужо жыве ў наступнай краіне, так? Ну, яго ўжо прыгнятаюць паны, так? Пасля гэтага 1920 год Літоўская рэспубліка. Пасля гэтага ў тым жа самым годзе сярэдняя Літва. Ведаеш пра такую дзяржаву, дарэчы? Я не чуў пра сярэднюю Літву. А вось это вельмі цікавы факт. Юзеф Пілсудскі, які на той час, Польскі дыктатар. ну, яшчэ не быў ён дыктатарам польскім, это ён пазней стаў. Ну, і не дыктатарам ён быў, а аўтарытарным лідарам. Моцным кіраўніком. Вось. Ён паходзіў з Віленшчыны, так? Размаўляў па-беларуску, дарэчы. Размаўляў па-беларуску, Умеў. так, умеў. Ну, ягоная, як бы, родная мова дзяцінства. Вось. І паколькі ён бачыў будучыню вось гэтай часткі этого клачка зямлі от, паміж Балтыйскім і Чорным морам, як канфедэрацыю, пэўную ці федэрацыю у вобразе Рэчы Паспалітай адроджанай, да? Ён таксама бачыў, што варта было б гэтыя землі аб'яднаць у пэўны саюз. Была Польшча, была б там Русь, Украіна, ну і Літва, спадкаемніца Вялікае княства Літоўска, але Літва, паколькі Літва яна розна, ёсць балты, так, літоўцы сучасныя. Жмуць, як кажуць. Так, ну і літувісы, літоўцы сучасныя, ёсць беларусы, так, таксама спадкаемцы літоўскай спадчыны. Ён уяўляў сабе, што Літва мусіць быць падзелена на тры дзяржавы. Паўночная Літва, там дзе Коўна, Каўнас, так, вот, і выхад да мора туды вышэй. Сярэдняя Літва, это Віленскі край, і паўднёвая Літва, гэта ўжо ўніз туды ніжэй за Віленскі край, Наваградчына і ўсё астатняе ніжэй, ну як бы Беларусь. Так. Вось, ну не ўдалося яму Пілсудскаму гэты праект рэалізаваць, федэратыўны ці канфедэратыўны, але частку з гэтага праекта атрымалася ўвасобіць, калі войскі ягонага сябра, ураджэнца таксама Віленшчыны Люцыяна Жалігоўская, які лічыў сабе ліцвінам, ну не літоўцам, а ліцвінам менавіта, яны занялі ў 1920 годзе Віленскі край разам з Вільняй, там і Ашмяна, вось тая ж самая, і абвясцілі дзяржаву, якая называлася Сярэдняя Літва. І існавала такая дзяржава, там была беларуская мова дзяржаўная, ну, беларуская, польская, літувійская мова была дзяржаўнай, там некалькі моў. Быў свой парламент, сваё кіраўніцтва, сваё войска, свае грошы і так далей. І вось, і некалькі год такая дзяржава існавала. Цікава. І яна была, не была балтскай дзяржавай, не была вот літоўская ў сённяшнім значэнні слова, а была, ну, такой беларуска-літоўска-польскай дзяржавы. Ну вось наш ты чалавек, які гэты Ян, які нарадзіўся... Назовем яго Янам, так? Так, нарадзіўся ў Ашмянах, 20-22 год, ён грамадзянін сярэдняй Літвы. Што адбываецца далей? Яшчэ ёсць працяг. Ёсць працяг. У 22 годзе адбываецца рэферэндум. Сярэдняя Літва далучаецца да... Ну, выбары адбыліся. Сярэдняя Літва далучаецца да Польскай рэспублікі. Так што ён зноў жыве ў Польшчы. 39 год. Наш Ян жыве ў ССР. 41 год, 41 па 44 ён жыве ў генеральнай акрузе Літва. Это ўжо пад акупацыяй. Пад акупацыяй, так, нямецкай. З 44 года ён жыве ў ССР і з 1991 года ён жыве ў незалежнай Рэспубліцы Беларусь. Так што з чым мы яго і віншуем. Так што наш Ян, не выязджаючы з Ашмян, такі вершык, пажыў у 11 дзяржавах. Ян з Ашмяна удалец. Ён і там паспеў, і на рэферэндуме прагаласаваў за Польшу, а пасля і у Беларусі пажыў. Пажыў незалежны. Так што... Можа быць, калі хай ён ужо жыве 120 гадоў, і хай ён дажыве да сапраўднай незалежнай Беларусі. Так што, бачыш, мы як бы вот трохі жартуем, але з іншага боку, пра што это нам гаворыць, што цяжка было беларусам утрымацца сваёй беларушчыны, таму што прыходзілі то палякі, то былі літувісы, то немцы адны другія, то саветы адны другія. Беларусы, на жаль, шмат у чым пазбыліся беларускай мовы, но ёсць пэўныя на гэта не вельмі вясёлыя прычыны. Мала які чалавек у Еўропе, не выязджаючы са свайго горада, мог пажыць в 11 краінах. Слухай, але беларуская мова працягвае жыць, людзі яе вучаць, ведаюць, пішуць на яе песні, вершы, кнігі. Так што, сябры, вучыце беларускую мову, пераходзьце разам з намі, няхай людзей, якія гавораць па-беларуску, становіцца больш. Беларускую вучы, ці-ці-ці. Мае даражэнькія, урэшце мы дачакаліся нашай рубрыкі «Адно в акно», зваротная сувязь, адказы на пытанні, вашыя каментары. І, ведаеш, тэма пра ежу, яна людзей не абышла. Вось
Там вельмі шмат тых розных заўвагаў, каментароў, рэцэптаў. Дзякую вам за слова камы. Менавіта так называла моя маці пюрэ. Матуля была з Віцебскай вобласці. У нас на Магілёўшчыне калдунамі называліся дранікі з мясам унутры. Вось так. Зноў пра камы. У нас на Валожыншчыне таксама таўчоную бульбу са смажаным салам і цыбуляй называлі камы. Парэчкі часам растуць ля рэчкі у дзікім выглядзе. Вось бачыш, вот парэчкі ля рэчкі. Коўбік, кумпяк, дзіруны, дранікі. Нараўляншчына, Палессе. І калі чхаюць больш за 3 разы, кажуць кату пад хвост. Абчхі, кату пад хвост, кажуць на Палесе. Дзякуй, сябры, за такую каштоўную інфармацыю. Сыракваша, кіслае малако, з якога знялі вяршкі. Ось людзі дзеляцца сваімі нейкімі назвамі мясцовымі. Зноў нашыя шаноўныя украінцы пішуць, што ўсё разумеюць і заклікаюць нас прыводзіць нейкія аналогіі, прыклады таксама з украінскай мовы. Можна рабіць і так. Адкуль паходзіць выраз «хавайся ў бульбу»? Ну, давай паразважаем, адкуль можа паходзіць такі выраз «хавайся ў бульбу»? Ну, відаць, раней вот бульба, она росла такой, ведаеш, высокай, раскідзістай, пад яе галінамі можна было схавацца вершніку з канём, хаваліся людзі, адпачывалі ад соні. Адбіваліся ад каларадскіх жукоў. Жукі там наляжалі. Жукі былі такія. Не то, што цяпер жукі. Раней жа на вялікія былі, бульба была. А цяпер не той жук пайшоў. Раней, як прыляціць такі жук, як яго зловіш, то не ведаеш, якім тады з ім змагацца. Калі ён цябе ў паветр не падняў. А бывала такое, што хапаў і козачку ўцяне бывае, і сабачку ўцяне, ці 3 сабачкі за адзін раз. А сама бульба была такая, што капанеш яе, дык яна прыцянеш вядро, дык яна не ўлазіць у вядро адна. Тады прыносяць там бочку такую. А я думаю, пілу такую двуручную пачынаюць яе пілаваць. Пілуць, і бывала, што да вечара пілавалі і да раніцы. Бо яна такая была крамяная бульба. Не тое, што... А цяпер ужо не тая бульба пайшла, і жук не той цяпер пайшоў. Вось, таму, вот, як што прыходзіў вораг, дык часам хаваліся вот у гэтым лесе бульбяным і адстрэльваліся адтуль. Ну і прынамсі мы ведаем альбом «Хавайся ў бульбу» у гурта «Крама». Так, здаецца, ёсць такі альбом. Але дакладна ведаю, што ёсць песня ў гурта НРМ «Хавайся ў бульбу». Не карыстаюся мовай у жыцці, але вашы выпускі гляджу з зацікаўленасцю. Дзякуй за тое, што робіце. Карыстайцеся мовай у жыцці, хаця б кажыце «добрый дзень», «да пабачэння», «дзякуй, калі ласка». Калдуны робяцца з бульбы. Бульба надзіраецца на дробныя тарцы. Троху адціскаецца, начыняецца звычайна мясным фаршам і смажыцца. Ну, я б тут паправіў насамрэч, таму што калдуны традыцыйныя, яны робяцца з цест, у якое загортваецца мяса. А пазней ужо... Можа быць, ёсць нейкія рэгіянальныя асаблівасці, ведаеш? Проста бульба, яна прыйшла у 17 стагоддзі ў Беларусі. Так. А да гэтага было цеста. Так, цеста было. Вось, і таму спосаб штосьці загарнуць у цеста перайшоў потым на спосаб штосьці загарнуць у бульбу. Ну, і назва гэтай стравы таксама, хутчэй за ўсё, перайшла потым на такую бульбяную страву. Добра, працягваем асаблівасці ежы ў розных рэгіёнах. У нашай вёсцы кіслае малако завуць самакішай. Яно падобнае на кефір, але гэта не кефір, бо скісае само сабой без дапамогі спецыяльных бактэрыяў. Вось так. Дык памаранч і цытрына, гэта ж паланізмы. Такія запазычаныя сінонімы. От калі табе прад'явіць такое абвінавачанне, гэта ж паланізмы! Не, па-першае, у беларускай мове ёсць паланізмы розныя. Ёсць паланізмы. Ёсць германізмы. Ёсць германізмы. Ёсць русізмы. Што ты робіш з жытняй васільковай мовай? Бачыш? Якія русізмы, якія паланізмы? Украінізмы і нават літувізмы, которые прыйшлі з літувійскай мовы, з літоўскай, напрыклад, слова «дойліт». Гэта чыста літоўскае слова. Нагул я ведаю, што назвы шматлікіх там мястэчак, вось рэк, яны таксама літоўскія. Гэта балцкія. Балцкія. Ну, таму што тут жылі балты раней на гэтай тэрыторыі, і ў спадчыну нам засталіся назвы рэчак, шматлікіх азёр, населеных пунктаў, якія паходзяць вот проста з літоўскай балцкай мовы. Ну, зрэшты, і беларусы самі, яны народ, які нарадзіўся з-за таго, што
калісьці балты асіміляваліся разам са славянамі, аб'ядналіся разам са славянамі у сем'і. Ну, вось з'явіліся беларусы. Ну і таму не трэба баяцца, што ў нас могуць быць нейкія словы запазычаныя з іншых краінаў, ад нашых суседзяў. Зрэшты, і мы таксама, я думаю, распаўсюджваем сваю беларускую мову, ёсць нейкія ўплывы беларускія на нашых суседзяў. Вядома, ёсць беларусізмы в іншых мовах, которые перацяклі у суседнія мовы з беларускай. Альбо тая самая беларуская азбука, якую мы ўзгадвалі. Ну так, ці беларускае аканне, якое калісьці прыйшло асабліва ў 17-18 стагоддзі у Маскву і стала там нормай. А пасля з Масквы распаўсюдзілася на ўжо ўсю Расію, таму што у Маскве людзі гаварылі акалі. Вось. Таму што прыехалі проста людзі з Вялікага княства Літоўска, з Рэчы Паспалітай, майстры розныя, людзі, которые адукацыяй займаліся, кнігі друкавалі, эліта такая. Вось. І яны акалі як беларусы, так, тому што яны былі беларусамі. Маскоўскія жыхары Масквы самога горада перанялі гэты спосаб маўлення, і потым ён распаўсюдзіўся на ўсю астатнюю Расію. Таму што вот это аканне в Расіі, чаму расіяне кажуць карова? Таму што калісьці беларусы прыехалі да іх. Мова гэта жывы арганізм, так, і ён развіваецца, як мы кажам, фармуецца, і мы самі яго фармуем, выбіраючы тое ці іншае слова, якое будзем ужываць. Тым больш, вяртаючыся да тых словаў цытрына і памаранч, так, цытрына, яны не памаранч. польскія словы, яны ў польскую мову прыйшлі з заходняй Еўропы. Ну вось. І да нас яны прыйшлі таксама з заходняй Еўропы. Добра. У цябе была гісторыя пра бульбу, якую прасілі ўзгадаць вось у каментарах. Я, шчыра кажучы, не ведаю, што дакладна мелі на ўвазе, калі прасілі, пісалі гэты каментар, но ёсць такі каментар, я яго зараз зачытаю. Аўтар дзяўчына ганаровая, чакаю хутчэй гісторыю пра бульбу. Не ведаю дакладна, што вы маеце на ўвазе, но я памятаю, што я збіраўся расказаць у адным з нашых выпускаў гісторыю пра бульбу. Яна не вельмі вясёлая, это адразу кажу, то есть зусім нават не вясёлая гісторыя. Ну вось, сапсаваў увесь выпуск. Яна жыццёвая, праўдзівая, жыццёвая, гістарычная. Тады рэж праўду. Расказала мне яе гэтую гісторыю мая бабуля. Яна нарадзілася ў 30-м годзе, і калі сышлі немцы і прыйшлі саветы, то тое збожжа, якое пасадзілі людзі, яны ўжо ў жніўні пажаць не змаглі, таму што яно стала калгасным. Так? Вось. І паколькі час пасляваенны, дзяржава, ўсё вядома, забірала сабе, быў вялізны голад. Вялікі быў голад, 44 год, 45 год, это ўсе ведаюць. Вось. І мая бабуля расказвала, што для таго, каб выжыць, вядома, яны елі там і лебяду елі, ўсё такое. І адзін спосаб выжыць было хадзіць па узараных палях, там, дзе летась, то у мінулым годзе расла бульба некалі. І яны шукалі ў зямлі перагнілую бульбу. Ведаеш, як вот такая гнілая бульба, которая расцякаецца, разлазіцца, кісель такі. Гэтая бульба называецца шайморы. Ёсць такое слово шайморы. Так яны вось гэтыя шайморы варылі і іх елі. Вось. Ну і дзякуючы гэтаму неяк удалося ператрываць той голад. Так што, вось такая гісторыя пра бульбу, яшчэ раз кажу, не вясёлая, але Моя бабуля, якая таксама 30-го году нараджэння, да гэтага ўзгадвае гуманітарную дапамогу амерыканскую. Што вось там сем'ям, можа быць, служачых, там нейкіх, альбо там супрацоўнікаў, там яе бацька быў на чыгунцы, вось, ім давалі нейкі паёк, сухпаёк. Там кансервы, крупы нейкія. І вось толькі гэта дазволіла выжыць, таму што сапраўды быў голад, і можна было загінуць ужо пасля таго, як скончылася вайна. Беларускую вучы, ці-ці-ці. А зараз топ-5. І сёння мы зноў пагаворым пра музыку. В адным з выпускаў мы ўжо гаварылі, але бралі такі вялікі аб'ём па часе. Ад класікі да дзікага року. Не гавары. Там жа быў у нас і Кляфас Агінскі, і Мікола Равенскі. НРМ, Глебаў. Так. Вось, а сёння мы пагаворым пра сучасную беларускую музыку, напісаную ў часы беларускай незалежнасці, і я раскажу пра свой топ-5. Ён ад 90-х гадоў пачынаючы да больш-менш сённяшняга часу. Андрусь прадставіць свой топ, я ведаю, што ў цябе ён больш свежы. Самы-самы сучасны. Найсвяжэйшы, так. Паехалі. Пачну я з 90-х гадоў. Гурт Крама. Я памятаю, быў такі трыумвірат у 90-е гады, пастаянна мы хадзілі часта хадзілі на канцэрты, і там Крама, угадай, што яшчэ? НРМ і трэці Новае неба. Уліс і Новае неба. 4, я з табой згодны. 4 было гурты такія.
Тру. Песня «Стевка». Ти Гурта «Крама». помніш, Стевка, той старий замшелий млин. Ого. Ось у «Крама» некалькі «Стефак» ужо ёсць. Навошта апраўданне? Іх болей не шукаюць. А ў іх яшчэ, дарэчы, быў ангельска-моўны варыянт гэтай «Стефкі». Там было такое «No, no, no, never love me А, more». не кахай мяне. Я міма нот спяваю ўжо, даруйце мне, шаноўныя гледачы. Галоўнае ад Ад душы, душы. разумееш? Ну, у ноты кожны патрапіць, а вось ад душы не кожны зможа. Карацей, «Стефка». Другі спеў, таксама гурт «Крама», і гэта «Бяжы, хлопец». Ён у мяне звязаны Во-во-во, Дзевяно- сонца ў вочы. з 90-мі гадамі, уздым грамадскі, маршы шэсці, ну і «Бяжы, хлопец» тагачасны. O, słońca w oczy, o, wiatr u twar, o, daży chłopiec. Трэці спеў гэта «Пляц Францыска» гурта «Уліс». Ён быў у тваёй падборцы Так, калісьці. вельмі кранальны спеў. Так. Пляц Франциска под колом смоляных губ, кольоровая цегла пятно. У маёй ён не прагучаў, хаця я выбіраў паміж ім і Касіўясь Канюшыня. Вось ён зараз патрапіў усё-такі ў мою падборку. Вельмі класны спеў, гурт «Уліс» вельмі класны гурт. Чацвёрты спеў, менш вядомая выканаўца Алеся Унукоўская. Ну, Андрусь павінны быць знаёмы з этой выканаўцай, з яе творамі. І канкрэтна, калі ўжо выбіраць спеў, то «Твоя любоў знішчае страх». Твоя любовь знішчае страх, твоя любовь знішчае страх. І ведаю дакладна я, твоя рука заўсёды дапаможа мне. Гэта песня, якую спяваюць тысячы ці дзесяткі тысяч асабліва маладых беларусаў, моладзі беларускамоўнай, каталіцкай, пратэстанцкай, калі ідуць у пілігрымкі вялікімі шэсцямі, ці проста сустракаюцца пад гітару, спяваюць. Ведаеш, ёсць цэлае адгалінаванне песні для пілігрымак. Яны такія паходныя, пад гітару і баявыя такія. Яны ўздымаюць табе настрой і ісці тады лягчэй мазалі не так табе націраюць. Калі хто не ведае, што такое пілігрымка, это паломніцтва. Ну, але цяпер мы не ходзім з мячом адваёўваць труну у Ерусалім, мы ходзім куды? У Буцлаў, у Гудагай, наколькі я ведаю, ёсць пілігрымка. Таксама уніяты ходзяць у Полацак. Калісьці, вот, дарэчы, Андрусь, я з табой пазнаёміўся ў 1997 годзе па дарозе 1800... в адной з пілігрымак, дарэчы. Пяты спеў гэта сучасны ўжо зусім іншымі гурт Наві Бэнд. Ён у мяне асацыюецца з 20-м годам. Мы прачнемся іншымі. Так. І з усім, што было ў гэтым годзе. Вочы акутаў дым, спі мы не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. На глыбіні. Ну і сапраўды шмат хто прачнуўся іншым чалавекам. Дзякаваць Богу. Ну што, я, сябры, паспрабую зрабіць топ яшчэ больш сучасным, больш моладзевым, прагрэсіўным, модным. Это я уже старыя спевы. Это рок, это рок-н-рол. Это завывали з мінулае тысячагоддзя. Ты Так, бачыў, у мяне тут некалькі спеваў было? Ну давай новыя, модныя. Я просто хачу, па-першае, акрэсліць выканаўцаў. І хачу пачаць з Паліны. Раней яна звалася Рэспубліка Паліна, цяпер проста Паліна. І Паліна пачынала як вось такая бардэса, дзяўчына, якая спявала свае пранізлівыя, шчырыя песні пад гітару. Хваля новай музыкі, яна вызначаецца нейкай шчырасцю такой. Калі чалавек паказвае свае простыя пачуцці, не сароміцца іх. Не хаваецца за іронію, як вось выканаўцы, якіх ты ўзгадываеш, там, гурт Крама, там, НРМ, яны могуць хавацца за іронію. А вось сучасныя выканаўцы, яны шчырыя, адкрытыя для гэтага свету. Рэспубліка Паліна, цяпер яна проста Паліна, і цяпер яна ўжо не грае бардаўскія песні, а выконвае электронную музыку. Вось, таму раз.
Слухай, а вот цікаво, до речі, это ёсць такая тэндэнцыя ў музыцы, да? Што людзі вот перайшлі з 90-х нулявых, калі выканаўцы хаваліся за іроніяй, перайшлі ў шчырасць. Это тэндэнцыя ці это... Так, гэта такая тэндэнцыя. Ведаеш, просто я адразу пра што падумаў, я пра ляпіс адразу ўзгадаў, да? Узгадаю 90-х ау-ау там і ўсё астатняе, што за тым... Ну, такая супер іронія, і цяпер потым... Іронія, якую некаторыя людзі ўспрымалі за праўду, што яны сапраўды такія вось хлопцы з двара, выпівохі, што ну так Міхалок на гітары грае, а на самой справе там усё было прадумана, што гэта была такая іронія матэматычная фактычна, там дзе ён усё пралічваў, каб гэта трапляла вось у дзесятку. Ну а потым яны перайшлі да вот таго, што ёсць Брута, зараз ужо ну песні шчырыя, тут уже месца іроніі практычна няма. Так, Брута, Эдельвейс, вось такія праекты Сергея Міхалка, якія ну вось ужо кажуць простай мовай. Вось няма гэтых нейкіх падводных ці там значэнняў падвойных, а цяпер ну вось што бачыць, то і кажуць. Добра, Паліна, вось, якая вызначаецца шчырасцю. Пасля ёсць такі праект, які называецца «Люты сакавік». Гэта дуэт Эрык Арлоў-Шымкус, беларускі кампазітар, музыка, грае на кантрабасе, на клавішах, і Уладзь Лянкевіч, паэт, музыка. І яны робяць «Люты сакавік» такую рафінаваную, сучасную музыку, вось, з такімі разумнымі тэкстамі. І летась я іх альбом слухаў у навушніках, вось так, слухаў, і трохі перамяшчаўся, ну, можа быць, у іншы свет, у свет халоднай, рафінаванай музыкі, у свет сучаснасці, там, дзе ёсць нейкая модная вопратка, інтэрнэты розныя, тэлеграмы. Вось, «Люты сакавік», сучасная музыка. Калі браць выканаўцаў больш сталых, то гэта Сергей Пукст і ягоныя розныя эксперыменты на мяжы класікі, авангарду, постмадэрну. І ягоныя творы, гэта, мне здаецца, больш, чым музыка, гэта нейкія мастацкія праекты, якія поўняцца рознымі сэнсамі, і часам іх цяжка слухаць, але ты слухаеш і разумееш, што гэта твор. Таму што ёсць лёгкі жанр нейкі, а ёсць тое, што выклікае ў цябе раздражненне. І вось Сергей Пукст, ён раздражняе мозг. Ты пачынаеш задаваць пытанні, табе становіцца некамфортна, і ну, гэта ягоная перавага, як для мяне. Святлана Бень і яе праект «Серебряная свадьба». На жаль, цяпер у гурту «Серебряная свадьба» не існуе, я спадзяюся, часова. Вось, але Святлана для мяне гэта цудоўны паэт, зноўку, творца, які мае іронію, так, як мы казалі, іронію, але таксама і мае шчырасць. Яна з гэтай іроніяй здольная размаўляць на самыя сур'ёзныя тэмы, і часам ты слухаеш вясёлую смешную песню, а чамусьці плачаш. Вось Святлана Бень. Таксама раю паслухаць альбом гурту «Нагуаль», «У зямлі пад юбкай» называецца. Ну, гурт «Нагуаль», ён выконвае песні на фанемнай мове. Яны самі прыдумляюць нейкую мову, якая складаецца з цікавых гукаў. Вось. І ты ўжо укладаеш сэнс вось у гэтыя гукі, якія Леонід Паўлёнак там выдае. Музычны пошук, моўны музычны пошук, гурт «Нагуаль». Так, сябры, я перайшоў ліміт ці не перайшоў? Па-моему, 5 ці 6. Можа... Ну, каб не памыліцца, я тады яшчэ назову Ілля Черепко, яго праект ці то «Касіапея», можа быць, ці то «Петля прыстрасця». Вось таксама гэта прыклады сучаснай музыкі. «Петля прыстрасця» гэта такі сацыяльны рок. Вось, ты яго слухаеш і разумееш, што якія шэрыя краявіды наўкола. Ён, ведаеш, адпавядае восеньскаму надвор'ю, зімовай слаце. Вось мы з табой размаўлялі пра гэтыя паравіны году, пра гэтую слату, імжу, і калі вось я ўяўляю такую суцэльную беларускую зіму-восень, то у мяне ў галаве грае «Петля прыстрасця». Ну, вось такі мой топ-5-6 7 сучасных беларускіх выканаўцаў. Вядома, я з табой салідарны наконт НРМ, Троіца, Войцюшкевіч, Крама, Уліс. Ну, але я рабіў такую падборку, ну, больш сучаснай музыкі. Хаця трэба аддаць належнае нашым класікам.
Вольскі выступае, Вытюшкевіч дагэтуль выступае, Троіц грае, і дагэтуль яны робяць актуальную запатрабаваную музыку. Янка Купала, Якуб Колас, все Сымон Музыка. Все это классики. Давай, да. Максим Богданович. Ну, дарэчы, на іх вершы пішуцца спевы. Пішуцца Бачыш, спевы. нават узгаданымі намі артыстамі. Так. У тым ліку. Слухай, ну вось мы поставілі задачу скласці суперсучасны спіс беларускай музыкі, але ўсё адно нас вось эта арбіта класікі нашай, тое, што мы слухалі, яна нас прыцягвае. У нас Калі мы былі маладыя... Тады ж была сапраўдная музыка, тады і бульба была ого-го. Да. А ведаеш, камент адзін быў недавно, што я памятаю, Андруся яшчэ ў дзяцінстве глядзела на БТ, а зараз я ўжо вырасла, І на Ютубе гляджу. Ну, састарылася не мусіць, але вот вырасла і гляджу зараз яго на З унукамі гляджу на Ютубе. Так. Мы з табой трохі такі дыназаўраўскі. Дыназаўры айчыннага року. Слухачы дыназаўры, так? Вот. Спіс такі старэнькі сучаснай беларускай музыкі. Можа быць, тады каго-нибудь нам эксперты запрасіць? Маладых. Маладых. Так што яны маладыя могуць? Што яны могуць? Ну ладно, ну хай ўжо. Хай. Ну хай паспрабуем. Тады паспрабуем. Пасмяемся. Папросім тады даць свой топ-5 Мікіту Бялевіча. Ён тыктокер. Прывітанне, мяне звуць Мікіта, і я быццам нешта ведаю пра беларускую музычную сцэну. Таму давай я падкіну тебе 5 цікавых беларускіх сучасных музыкаў, якія мне падабаюцца. Гэта не топ, гэта проста спіс, які пачынаецца з Івы-Сацівы. Яна называе сваю музыку фолк-хопам, і я наўрад ці знайду нейкія іншыя словы, каб гэта апісаць. Трэба проста адзін раз паслухаць, можна пачаць з трэка «Шукала». Менавіта ўсё жыццё шукала, і магчыма я сама гукала, пра яго ўсе чуткі слухала, але б лепей хлопца таго не спаткала. Рушым далей, пост-панк на беларускай мове «Нюрнберг». У іх недавно якраз выйшаў фіт з гуртам «Чорная речка». Зацені абавязкова. Я не ведаю, як апісаць наступнага персонажа в плане музыкі. Гэта чарнабровы, гэтым усё сказана. Мне вельмі падабаецца гэта музыка, але з першага разу можа не зайсці. Паслухай трек «Слова». Слово, что есть помеж нами, может быть ветром, быть может жунами. Разбітае сэрца пацана. Да, гэта тыя самыя, якія «Розавы закат», «Полюбіла гапарайны» працягваюць рабіць крутую музыку. У верасні выпусцілі альбом «Ашушэнне». Каб перастаць саромецца размаўляць на трасянцы, абавязкова трэба паслухаць. Ні ў берцах, ні ў ботах мае ногі не дагнаць. Смех сквозь слёзы, слёзы сквозь смех. Я проста адзін з тех, каго рэальна спасае бег. І номер 5, гэта незвычайная гісторыя, ён не спявае па-беларуску, ён увогуле не спявае, ён проста робіць вельмі крутую танцевальную музыку, фонк. Просто паслухай. «Облака», можаш зацаніць трек «Endless Love». Ну што, Андрусь, цяпер твой традыцыйны спеў? Я як сидзі в этой камень спеўны на гару валаку, цягну, пасля зноў і зноў новы спеў. Ну, такая ўжо... Такая доля. Музыка. Имжа слота мороза веет, не губляем. Мы надею, что доживем мы до недели. Веселкой небо расквитнее, а сёння минус на дворе, и минус той свое бярэ. Але помалу по крысе погода долю прынясе. Гэта было хатняе заданне Андруся. Ну, а у нас таксама, у кожнага з вас, спадзяюся, таксама ёсць сваё хатняе заданне выкарыстоўваць тыя словы, якія мы сёння з вами вучылі, уводзіць іх у сваё беларускае жыццё. Ну і увогуле я хацеў бы сказаць адну такую рэч. Мы прайшлі ўжо, скажем так, палову курса нашага, і я хацеў бы кінуць вам такі выклік. Давайце з вами сённяшняга дня, вот з таго моманту, як вы пачынаеце Пошчык барабанны заканчивать глядзець нашу перадачу,
На бліжэйшы тыдзень перайсці на беларускую мову. Вось такое заданне. Яно можа быць складанае, яно можа быць нечаканае, але яно ёсць. Сябры, пераводзьце сваю беларускую мову з пасіва ў актыў і у бліжэйшыя 7 дзён пераходзім на беларускую. Размаўляем паўсюль па-беларуску, і калі раптам нехто ў вас запытаецца, што з табой здарылася, чаму ты стаў... Алексей, что с тобой здарылася? Быў же ж нормальны. Чаму ты стаў гаварыць па-беларуску? Можете просто так і сказаць, што я зараз хаджу на курсы беларускай мовы і атрымаў ці атрымала такое заданне. Бліжэйшы тыдзень я буду гаварыць па-беларуску. Выконваем, гаворым і пішам у каментарах, што у вас атрымалася. Ну і ўсім удачы, поспехаў у мове. Да пабачэння.